імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Акт аддання Божай міласэрнасці. Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласк невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць і імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякую за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чыстцы, церпячыя і заканаючыя. У цішыні давяраем нашы просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Даручаем у цішыні просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце, а асаблівым чынам інтэнцыю сённяшняга дня. Молімся за нашу парафію, за ўсіх нашых парафіян. Просім здароўя нашым ксяндзам, ксяндзам Яну, ксяндзу Аляксандру. Няхай яны вядуць нас, Пане, Тваёй дарогай, а мы будзем ісці за імі разам. Молімся за ўсіх ахвярадаўцаў, а таксама за новых ахвярадаўцаў, за ўсю нашу парафію, за хворых, за адзінокіх, самотных, асабліва тым, каму патрэбна дапамога. З дзённіка сястры Фаўстыны. Калі прыйшоў доктар, а я не магла, як ні іншыя сёстры, пайсці да яго ў прыёмны пакой. Я папрасіла, каб ён прыйшоў да мяне, бо сама я не магу прыйсці з-за пэўнай перашкоды. Праз хвіліну доктар прыйшоў у келію і пасля абследавання сказаў: «Я ўсё скажу сястры санітарцы». Калі пасля ад'езду доктара прыйшла сястра санітарка, я назвала ёй прычыну, па якой не магла прыйсці ў прыёмны пакой. Аднак яна праявіла вялікую незадаволенасць. А калі я спытала: «Сястра, а што доктар сказаў пра гэты боль?» Яна мне адказала: «Ён нічога не сказаў, бо тут нічога няма. Ён сказаў, што хворая капрызнічае», і пайшла. Тады я звярнулася да Бога: «Хрыст, дай мне сілы і моц для цярпення, дай майму сэрцу чыстую любоў да гэтай сястры». Пасля гэтага яна цэлы тыдзень зусім да мяне не зазірала. Ойча наш, Калі болі паўтараліся з вялікаю сілаю і працягваліся амаль усю ноч, і мне здавалася, што ўжо будзе канец, Настаяцельніцы вырашылі звярнуцца да іншага доктара, і ён пацвердзіў, што я ў цяжкім стане, і сказаў мне: «Уже не удастся вернуть доброе здоровье». Яшчэ можна штосьці падлячыць, але аб поўным выздараўленні няма моцы. Ён прыпісаў мне лекі ад гэтых болю, і пасля іх прыёму, якія моцныя прыступы не паўтараліся, але калі вы, сястра, прыйдзеце сюды, тады наколькі яшчэ удасца, мы будзем старацца як-небудзь ваша здароўе паправіць. Гэты доктар вельмі хацеў, каб я прыехала на лячэнне. О мой Езу, якія дзіўныя твае прызначэнні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў на адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, Святого, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснае мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплывала з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, Давяряем Табе. О Кроў і Вада, якая выплывала з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, Давяряем Табе. О Кроў і Вада, якая выплывала з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, Давяряем Табе. Езу, Давяряем Табе. Езу, Давяряем Табе. Езу, Давяряем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Айцец Піо, Маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапочка, Маліся за нас. Благаслаўлёны Ежы Папялушка, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Праслаўленне Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божага, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметная таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне Духаў Нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцалаўлёным. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая страменіць ранаў Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, аб'яўленне таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, вастанаўленне паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, вастанаўленне святых сакрамэнтаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям, заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэжвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахлада і палёгка душам чальцоў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычерпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць па адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас, падчас кожнай святой імшы, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежна, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі. Нават у самых цяжкіх выпрабаваннях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам звярзаліся з Тваёю воляю, бо Ты сама міласэрнасць, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн.